Каю! Купер супраць кота. Прагны, як трава. Капрал Хаос майору разбиральнику! Капрал Хаос майору разбиральнику! Деніс, твой голос быццам побач. Тому что я звоню з майго новенькага шлема капітана Бластроїда. Апошняя модель. Ужо ва ўсіх ёсць. А у мяне толькі старая дзіцячая рацыя. Чуў, Харлі? Ботан Куб карыстаецца дзіцячай рацыяй. Ага, Лорн, вось лузер. Ого, здаецца, мой шлем ловіць нават такійскае радыё. Няўдачнік без шлема. Ён сапраўды ва ўсіх. Мне патрэбны шлем капітана Бластроіда. Не, нічога не відаць. Тата, глядзі! Куб, калі ты збіраўся папрасіць на новую наварочаную цацку, забудь. Ну, тата! Пора табе навучыцца цаніць простыя рэчы, напрыклад, тэлебачанне. Супер, тата, трымай так. Деніс, аперацыя шлема таты правалілася. О, правда? Шкада, бо гэты шлем неймаверна круты. Ты нават не ўяўляеш, наколькі круты з гэтым шлемам я... Деніс, по-моему, у нас кота праблемы. Кот выцягвае электраэнергію горада. Ён стварае вялізную энергаваронку? Я ўпэўнены толькі ў адным. Кота трэба спыніць. О, не! Напэўна, зноў гэты малы Бёртан? Спадарня Мансон! Дайце сюды! Куб? Я ведала, што за гэтым стаіць Бёртан Бургер, абясточыў цэлы горад і знішчыў мой двор! Гэта не я! Гэта кот! Не бойся, спадар кот, я ведаю, што ты нічога дрэннага не робіш. Спадарня Мансон, я заплачу за шкоду. Можете ўзяць з дому абмену што хочаце. Я падала заяўку на тэлевізійны конкурс на найлепшы двор. Яны прыедуць праз 2 дні. Нішто з вашага дому смецця мне не дапаможа. Я ўсё папраўлю, старая... Спадарня Мансон. Праўда? Выбару ў мяне няма. Пачынаеш раніцай! Деніс, дапамажы мне прыбраць двор Мансон. Мне што, увайсці ў цмокаву пашчу? Сувязі няма. Деніс, калі я парадую тату, можа ён купіць мне шлем капітана Бластроіда. Прынята! Капрал Хаос прыступае да абавязкаў. Яшчэ крышачку, Деніс. Ага. Страшныя якія! Іх вочы нібы сочаць за мною. Суддзя з тэлеперадачы любіць акуратненькія дворыкі. Рабіце ўсё па інструкцыі, а то пашкадуеце! Каму ліманад з пячэнькамі? Мне! Прыемна бачыць, як вы старанна працуеце. Стараннай працы мяне навучыў капітан Бластроід! Цудоўны прыклад пазітыўнага ўплыву на ўражлівых дзяцей. Як і свежае паветра з сонейкам. Дзякуй, тата!
Ну, добре. Що нам треба повидирать? Гэта будзе проста. Что? Не шапайте мои петунии! Покосите траву и выметайтесь из моего двора! И каб ровненько было! Я проверю! Ты хоть нечто умеешь? Добре, что есть запасная косилка! На миллиметр карацей! За гэта адрамантуеце и пофарбуеце мне плот! Я больше не могу! Яшчэ парочка мазкоў, Дэніс! На коні шлем капітана Бластроіда! Гей! Гей, Мілі! У кота котиная воспа! О, бедный спадаркот! Доктор Милли про тебе поклопотится. Ситуация критичная. Вельми хворый котик. Потребна операция. Які шыкоўны дворык! Ганаруся вамі! Хаця гэты мурал з капітанам Бластроідам трохі перабор. Добре, прымаю! Але заўтра з раніцы вам трэба паліць траву, каб суддзя ўбачыў яе свеженькай! А теперь почакай, я принесу тебе смачненькой больничной ежи. Засталося толькі паліць траву, і тата будзе такі задаволены, што купіць мне шлем капітана Бластроіда! О, не! Куб, мы не поспеем скосить траву перед приездом судьи! Мы не здамося, Дэніс! Супер! Отрымливается куб! Гей! А гэта адкуль? На нас напали! Тут бяспечна. Гэта дакладна кот! Як ён нас знайшоў? Бурбалкі! Ха, затое я нешта прыдумаў. Попаўся, дурань безвалосый! Не! Гэта за мой шлем капітана Бластроіда! Попаўся!
Заходьте, спадар Малч. Вось ты дзе, спадар кот. Вяртайся ў бальнічку. У цябе жаўтуха. Бёртон-бургер! Гэта самы арыгінальны двор з усіх, што я сёння бачыў. Вам падабаецца? Глядзець ужо не магу на аднолькавыя на манікюрныя дворыкі з гномамі ў чырвоных каптурах. Спадарыня Мансон, прысуджаю вам першае месца. Спачувай з мірам, шлем капітана Бластроіда. Ты служыў верай і праўдай. Дэніс, Куб, я ўражаны. Вы дагадзілі самой старой Мансон. Думаю, вы заслужили. Шлемы капитана Бластроида! Дякуй, тата! Иди за мной, капитан Хаос! Прынята, маё разбуральнік. Ау! Оу! Кот зноў напаў! Не, Нытик Бургер, гэта мы! І нашы новыя гарматы пальчаткі капітана Бластроида! Такія ёсць ва ўсіх! Тата! Мультфільм агучаны студыяй «Гаварон Бай». Шчыра дзякуем Станіславу Янукову, Валерыю Мяцельскаму, Мацею Маланцаялі-Неваяйковым, сям'і Анфімовых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Еніну, Сергею Адзянцу, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!